бажані читачі! Вас вітає Дятловська районна бібліотека. 24 червня ми відзначаємо 120 років з дня народження Кузьми Чорника, одного з видатних представників білоруської літератури, письменника великого таланту. Кузьма Чорний – автор шматліких романів, п'єс, оповідань, публіцистичних і критичних артикулів і многих інших творів. В этом году роману «Третье поколение» исполняется 85 годов. Он был надрукован в 1935 году в часописи «Полная революция». У романе «Третье поколение» Кузьма Чорний адлюстрував час з його складаними проблемами, як соціальними, так і моральними. У центрі твора два головних герої – Міхал і Зося Творицькі. Проблеми чоловіка і громадства, чоловік і час вирішаються менавіта праз раскрыццё характеру гэтых герояў. Зося высабляе сабой новых людзей, якія прынялі рэвалюцыю і тыя змены, што адбыліся ў грамадстве. Міхал – тип селяніна, які больш за ўсё клапоціцца пра свой дабрабыт. Надзеі аўтар звязвае з трэцім пакаленнем, якое будзе назаўсёды вызвана ад памылак сваіх бацькоў і дзядоў. Роман «Третье поколение» можно назвать романом выхования, потому что им основная вага свернута на становление образов персонажей и их перавыхавання. Нельга не пагадзіцца, што праблема сэнсу жыцця сёння стаіць перад моладдзю вельмі востра. І сапраўды, ці могуць быць грошы, багацце сэнсам жыцця чалавека? Адназначна на гэта пытанне адказаць немагчыма. Мы вельмі спадзяёмся, што вас зацікавіў кароткі змест гэтага твора. І будзем чакаць вас у нашай бібліятэцы.